Прывітанне! Сёння мы працягнем размову аб паходжанні назваў старажытных беларускіх гарадоў. Якіх на гэты раз? Гродна, Гомеля і Магілёва. Нешта не падобна на тое, каб назвы гэтых гарадоў пайшлі ад назваў рэк. Га, Яўхімка? І няма чаго чапляцца. Вось убачыш, без рэк усё роўна там не абышлося. Зразумела, не абышлося. Нездарма ж Беларусь называюць краінай рэк і азёр. Цалкам магчыма, што назва Гродна паходзіць ад назвы ракі. Першыя славянскія паселішчы на тэрыторыі будучага горада з'явіліся недзе ў 10 стагоддзі на высокім беразе ракі Гараднічанкі, там, дзе яна ўпадае ў Нёман. Зараз на гэтым месцы стаіць стары замак. А на супрацьлеглым беразе мы можам пабачыць знакамітую калужскую царкву. Гэта адна з самых старажытных пабудоваў на тэрыторыі Беларусі, якая захавалася да нашых дзён. Але ўсё ж такі большасць гісторыкаў прытрымліваюцца іншай версіі. Назва горада паходзіць ад слоў гарадзіць, агароджваць. У выніку атрымалася гарадзень, горадня або гародня. Шмат хто з гараджан і зараз называе свой горад менавіта так, а сябе гарадзенцамі. Адкуль узяўся варыянт Гродна? Адтуль жа, адкуль і Брэст замест Берасця, Мінск замест Менск. Так у свой час у Расійскай імперыі запісалі па-руску польскі варыянт гэтых назваў. Упершыню ў летапісах Гродна прыгадваецца пад 1127 годам. У тым жа 12 стагоддзі, але крыху пазней, у 1142 годзе, другі летапісец напісаў пра Гомель. Гэты горад не выпадае з агульнага правіла. Ён таксама пачаў будавацца на высокім беразе ракі Сош. Гэта левы прыток Дняпра. А недалёка ад гістарычнага цэнтра Гомеля у Сош упадае ручай. Калісьці гэта была хай сабе і невялікая, але рака Гамяюк. Глядзіце, Гомій – гэта старажытны варыянт назвы сучаснага Гомеля. Горад, які стаіць на рацэ Гамяюк. Лагічна. Але ўзгадаем і іншыя версіі паходжання яго назвы. Даследчыкі гавораць, што Гом або Гомій – імя магчымага заснавальніка паселішча. Або так. У старажытнаславянскай мове слова «гом» азначала пагорак, узвышша над ярам або нізінай. Народныя ж паданні распавядаюць пра ўзнікненне назвы горада па-іншаму. Пасажу з даўніх часоў сплаўлялі лес. Вялікія роўныя ствалы дрэваў, ужо пазбаўленыя ад сучкоў, звязвалі ў платы і спускалі ўніз па цячэнню да Дняпра, а далей да Кіева і іншых паўднёвых зямель. І якраз каля таго месца, дзе пасля быў пабудаваны Гомель, былі вялікія мелі. Яны маглі даставіць плытагонам значныя непрыемнасці. Засядзе плот на водмелі, як яго пасля скрануць з месца. Таму тыя, хто плылі наперадзе, убачыўшы знаёмае паселішча на ўзгорку, папярэджвалі астатніх: «Гомель! Гомель!» А іншыя гавораць, што так крычаў спецыяльна пастаўлены на гэтым месцы чалавек. Адсюль і атрымалася назва Гомель. Але, мабыць, гэтае паданне было складзена пазней. Мы ж з вамі памятаем, што старажытная назва горада – Гомій. Мелю ім мы ніяк не зможам адшукаць. Што ж датычыцца Магілёва? Магу пабіцца аб заклад. Магілёў таксама быў заснаваны на беразе ракі, якая ўпадае ў другую раку. Менавіта так. Ён паўстаў там, дзе рака Дубравенка, агінаючы высокі ўзгорак, упадае ў Дняпро.
А якой-небудзь рэчкі магілкі там няма? Або, можа, львянкі? Вось чаго няма, таго няма. Затое ёсць гара Магіла. Яна так называецца не таму, што калісьці там хавалі памерлых. Надмагільныя насыпы, курганы, нашы продкі называлі капцамі або валатоўкамі. А магіла – гэта ўзвышанае месца. Умацаванае паселішча на гэтай самай гары Магіле існавала ўжо ў пачатку 11 стагоддзя. Але ўпершыню горад Магілёў прыгадваецца пад 1267 годам. Быццам бы менавіта ў гэтым годзе галіцкі князь Леў Данілавіч Могій, гэта значыць магутны, загадаў пабудаваць на лукавіне, выгіне Дняпра, замак, вакол якога пазней сталі сяліцца рыбакі, рамеснікі, гандляры. Вось у гонар князя Льва Могія горад і назвалі Магілёвым. Праўда, археолагі да гэтага часу так і не здолелі знайсці ніякіх рэшткаў гэтага замка. Але самая рамантычная версія паходжання назвы Магілёва звязаная з другім львом, разбойнікам Машэкай. На тым месцы, дзе цяпер Магілёў, гаворыцца ў старажытным паданні, стаяў цёмны непраходны лес. Жыў у ім разбойнік, якога звалі Машэкай. Ён быў такі моцны, што адной рукой на поўным хаду мог спыніць павозку, запрэжаную 8 канямі. Не такі ў тыя часы быў народ, як зараз. Шмат было асілкаў, але ўсе баяліся Машэку, бо і 5 дзесяткаў чалавек не маглі нічога зрабіць супраць яго аднаго. Машэка наводзіў жах на ўсе навакольныя паселішчы. Усюду адчынялі яму вароты і дазвалялі браць усё, што ён хацеў, абы толькі пакінуў душу ў целе. Нападалі Машэка і яго сябра Гвозд, такі ж разбойнік, і на караблі купцоў, што плылі па Дняпру. Не адзін раз напраўляў князь войскі супраць разбойнікаў, але Машэка сыходзіў у такі непраходны гушчар, што ніхто не мог яго знайсці. Ды і на Машэку прыйшла пагібель. Што не змаглі зрабіць сотні людзей, тое зрабіла адна жанчына. Аднойчы па дарозе праз лес ехала брычка, у якой сядзеў малады мужчына з прыгожай жанчынай. Раптам з-за вялізнай елкі з'явіўся Машэка. Мужчына выхапіў шаблю і з усёй сілы ударыў Машэку па галаве. Але шабля пераламілася. Мужчыну ж Машэка забіў з першага удару. Але, кінуўшы позірк на жанчыну, разбойнік стаў як укапаны. Ён пазнаў у ёй старую знаёмую. Калісьці яна не прыняла яго кахання, што і падштурхнула Машэку да ліхіх спраў. Аднёс разбойнік паўмёртвую ад жаху прыгажуню ў сваю бярлогу. Тут яна апрытомніла і склала план, як згубіць вылюдка. Але прыкінулася паслухмянай, каб разбойнік паверыў ёй. Аднойчы Машэка бесклапотна заснуў моцным сном. Жанчына асцярожна дастала вялізны нож і забіла яго. Пасля неяк выйшла на дарогу, знайшла людзей і паказала ім праклятае месца, на якім і закапалі труп крыважэрнага разбойніка. Гэтае месца сталі называць магілай льва. Вось як пісаў аб гэтым наш знакаміты паэт Янка Купала. Яго высокую магілу, дзе лес ды вецер панаваў, знаць, што вялікую меў сілу магілай льва народ назваў. Над ёю з часам дрэвы палі, і горад вырас, як з зямлі. Яго Магілевам назвалі, бо інакш прыдумаць не маглі. Верыць ці не верыць гэтаму паданню – справа кожнага. Але да гэтага часу дзве гары ў Магілёве называюць Машэкаўкай і Гваздоўкай. Зразумела, у Беларусі ёсць шмат іншых гарадоў са старажытнай гісторыяй і цікавымі версіямі паходжання назваў.
але пра іх даведайцеся самі. Дзе ж пра гэта даведвацца? Ёсць, Яўхімка, такая чароўная рэч. Інтэрнэт. І не менш чароўныя бібліятэкі і музеі. А вось цікава, жыхары гарадоў і вёсак ведаюць, чаму яны называюцца менавіта так? Дык можна ў іх запытацца. Да, гэта было б цікава. Можа, якую новую версію пачуеце, якой няма ні ў адной кніжцы. Беларускія гарады вельмі розныя, але ёсць у іх і шмат агульнага. Прыгадайце, аб чым ішла гаворка на уроках, і назавіце гэтыя агульныя рысы. Дабавім яшчэ тое-сёе. Беларускія гарады, пачынаючы з 14 стагоддзя, набывалі права на самакіраванне. Першым паспрабавала, што гэта такое – Берасця. Гараджане самі выбіралі сабе кіраўнікоў, суддзяў. А сімваламі гарадской вольнасці сталі гербы. Давайце паглядзім, якімі яны былі ў гарадоў, пра паходжанне назвы якіх мы расказвалі.